И ось тихая в свете война. И ось тихая в свете война. Батьками, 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 батьками вядется яна. Бог самый жудосный тиран, горше того, что здесь не вмират, в волонях низшим немовлят. Наступных поколений вырай. Тихая, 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 Саша, що здарилося? Оля, ты? Что ты тут робишь? Я не что забралась. Я? Это не так важно. Але вот что с тобой? Погляди, ты же вся дрожишь. Успокойся. Ведаешь? У меня будет дитя. Так это ж цудовно. У тебя же есть муж. Муж-то у меня есть. А вот с жильем клопоты. Я еще вучусь, и Паша. А зараз ён у Вітебску на практиці. Маті, як довідалася. Так що? Крик підняла. Я уже и на аборт записала. Саша, ты что? Это ж забойство. Какое забойство? Забойство – это коли человека забиваешь. Что ты такое кажешь? Послухай, Бог кожному дав життя. Это все глупство. Ведаешь? Я жадаю для тебе самого найлепшого. Дитя. Кажу тобі, нема там ще ніякого дитяті.
записалася на аборт? Так, Калі. не пам'ятаю, потім погляжу. А яму ти сказала? Не хочу зараз об этом говорити, хочу спати. Что это? Чи я сплю? Ойча мой, я не маю более сил. Ойча мой, ойча мой, ойча Бідний, я такий стомлений, знемоглий. Восьм, возьмем його. Куди? На можна? На суд Пилата был ты отданный, терпел невинные жесткие раны. На суд Пилата был ты отданный, Кров його на вас і на дітях ваших. жесткие раны. От бичевания тек под кривавы, терпел невинные жесткие раны. От бичевания тек под кривавы, терпел невинные жесткие раны. Так моцно в силе был зневажаный, злой. Терпишь жесткие раны, Бідний, свій твар у криві, я сну. злой. Терпишь жесткие раны, жестко на древе укрыжованы, злой. Що ви робите? Що яни? Забігайте! раны. Що яни роблять? А ти? Що хочеш зробити ти? Жестко на древе укрыжованы, злой. Ойча, у твои руки отдаю дух мой. Терпишь жесткие раны, Сапраўды, гэта быў сын Божий. Я молю тебе, Боже мой,
Прабач мне грехи мои, до себе притули. Ты возьми мой боль, сердце отцели, я не маю боли сил, когда нести, Боже, я молю, ты пошуй мяне, сердце як у мгле, Боже, без тебе. Я молю тебе, Боже мой, я молю тебе, Боже мой. Ты пошуй, ты пошуй, ты Тихая, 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 тихая. Господь да поможе повстать и знову буде з пастиром статок. Мир вам, будем гэта квітаць, посланих у свет, немовляк. Что это? Что з ним сталося? Де поклали його тіло? На світку застив сусвіт, трапятки мовчанні, здимає в очі і живі чекання. На досвідку самтимку сну протягнуть руки пісні. Той, хто смяротним сном заснув, воскресне, воскресне. Хай зникне смуток смерти боль, больш шкоди не учинишь. Воскрес наш Пан, воскрес наш Пан, воскрес наш Пан. Паша, ты? Саша, я так засумовал без тебя, что написал заяву на 2 вольные дни. Я так тешуся. Коханая, что здарылася? Ведаеш, у нас будзе дзіця. Дык гэта ж цудоўна. Чаму ж ты плачаш? Гэта з радасці. Ведаеш, я атрымаў працу. Правда, у Віцебску. Ну, пераедзем тады туды, я перавядуся на завочнае. А там будзе бачна. Я такі шчаслівы. Я кахаю цябе. Я цябе таксама. Не забівай жыццё, што дарам ёсць, хай вочы яго убачаць сонца
самаіснае існаванне. Адзіны, творца ўсяго, адначасова камунія асобаў. У гэтай камуніі узаемнае абдараванне паўнатою праўды, добра і хараства. А яны мужчынам і жанчынаю стварыў іх. Гэта ім ад Бога быў дадзены дар. Той дар узаемны, які ёсць у ім. А калі стануць адным целам, цудоўнае паяднанне, на яго небасхіле адкрыюцца бацькоўства і мацярынства. Тады сягаюць да вытокаў жыцця, якое ў іх. Сягаюць да пачатку. Як передать,
Дороженькі мої, хотів би від ім'я парафії, вашого ім'я, свого ім'я, ім'я Іса Олександра, у гэтым моменті подякувати усьому хору, усім гостям хора, усім, хто сьогодні удзельнічав у гэтым мюзикле. Ну, а перш за все подякувати тут і Ксенії, бо гэта дякуючи яе ініціативі, дякуючи яе праці, вялікай праці, бо аб гэтым мюзикле вже давно я чув. Аб приготовленнях да яго чуў не так давно. Гэты мюзикл ёсць. Гэтыя словы праслаўлення Бога, гэтыя словы навяртання, словы любові. Бо любов мужчыны і жанчыны – это нішто іншае, як адлюстраванне любові самого Бога. Таму няхай добры Бог адудзячыць табе у тваіх пачынаннях, няхай благаславіць цябе. І няхай дапаможа у будучыні таксама тварыць на яго хвалу. І вам таксама, дражэнькія маі, дзякую. Няхай Бог благаславіць вас, няхай умацоўвае. І няхай тое, што вы сёння перажывалі, тое, што вы спявалі, тое, што вы адчулі, няхай будзе праз увесь час у вашым сэрцы. Бо любоў, яна перамагае ўсё, яна доўга цярплівая, яна зносіць усё, яна трывае вечна. Усё праходзіць, усё мінае, але любоў застаецца. Няхай вас Бог благословіць. Дзякуй. Мы так само от имя хора хотим сказать человеку, безумовно, без якого гэта не адбылося. Ну, па-першае, гэта Ксеніны творы, гэта яна ўсё пісала, словы тут пісалі часткова яна, часткова людзі з хору, это, точнее, нават з гасцёў нашых, што яна вельмі моцна уклала ў гэты мюзікл, вельмі шмат сваіх намаганняў, сваіх высілкаў. Ну, мы як хор хотим сказаць тебе вялікі дзякуй за то, што ты нас у гэтай падарожжы выправіла. Хадзіць такія крыху папрашэння, што мы такі былі крыху упартыя часамі. Супраціўляліся і так далей. Ну, дзякуй Богу, ўсё адбылося. Мы вельмі удзячны Пану Богу і удзячны табе, што Ён паслаў нас табе як рэгента. Гэта самы класны рэгент. Усім людзям, якія спявалі сёння, якія прыходзілі на рэпетыцыі, бо сапраўды, некаторыя даязджалі здалёк, прыязджалі дамой дзесьці ў гадзіну ночы пасля рэпетыцыі толькі. Таму сапраўды вялікія бравы для іх. Некаторыя сёння сябе дрэнна адчуваюць падчас выступлення. Я думаю, што вы нават не здагадаліся, хто гэта дрэнна сябе адчувае, бо яны так клалі шмат сваіх сілаў. Ну і дзякую за тое, што вы ўсе прыйшлі, я рада бачыць вашыя твары. І запрашаю всіх жадаючых яшчэ далучыцца да нас у парафіяльны хор. Дзякуй, вялікі, дзякуй Пану Богу за ўсё.